Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і ўсё гэта зараз мы будзем абмяркоўваць з нашым шаноўным госцем, экспертам фінскага інстытута міжнародных спраў Рыгорам Ніжнікавым. Добрый дзень, спадар Рыгор. Вітаю. Спадар Рыгор, хоць вы знаходзіцеся далёка, ну, в прынцыпе, як і я, вы ў Хельсінкі, я ў Варшаве, але тым не менш тое, што адбываецца зараз у Маскве, ну, дакладней, адбывалася сустрэча Пуціна з прадстаўніком адміністрацыі Трампа Уіткафам, яно, ў прынцыпе, мае, хутчэй, можа мець ці прэтэндуе на тое, каб мець важнае значэнне для ўсяго нашага рэгіёна, бо найпершае датычыцца таго, што будзе далей з вайной ва ўкраіне. Так вось, пакуль што я маю толькі інфармацыю, што сустрэча працягвалася 3 гадзіны, вось толькі яна скончылася. Ну, я, можа быць, прапусціў, не бачыў, не ведаю, а можа і не было пакуль ніякай больш такой падрабязнай інфармацыі, што ж там па выніку. Можа, вы бачылі, калі, калі ласка, падзяліцеся, калі і не было нічога, то вашыя прагнозы, ці варта чакаць сапраўды нейкіх грунтоўных зрухаў по выніку гэтай сустрэчы? Ну, 3 гадзіны гэта якраз 2 лекцыі па старажытнай Украіне, па Русі. Віткаў паслухаў, паківаў, што ён яшчэ мог зрабіць. Ну, там пра печенегаў, там ўсё, да. Вось, да, там, можа, і мапу там падвезлі якраз ад Александра Григоровича паказаць усё. З Медзінскім яны сраўнуюцца. Я не думаю, што, канешне, гэта вельмі важная сустрэча, і яна найбольш важная, канешне, для Дональда Трампа, потому што я не бачу нейкіх дамоўленасцяў, і, адпаведна, яму трэба будзе прымаць рашэнне, што рабіць з яго ультыматумам. І гэта ніхто не ведае, што ён зробіць, бо тут, як кажуць, не толькі пытанне геапалітыкі, але таксама і, я думаю, асабістага гонара Трампа, бо пасля столькіх ультыматумаў, пасля той, як кажуць, поўнага ігнора ад Владимира Путіна на гэтай ультыматуму, ну, трэба нешта рабіць, не толькі ж у Твіттер пісаць, не ў Твіттер, а ў сваю гэтую соцсетку. Ну, ўсё ж такі ёсць розныя прагнозы. Там я уже бачыў такі жарт, што усе гэтыя, там, скажем, жорсткія адказы і апошнія папярэджанні Трампа, яны ўжо нагадваюць штосьці вот як пастаянную заклапочанасць Еўрасаюза, якую той выказваў з любой нагоды. Так вось, чаго чакаць ўсё ж таки пасля 8-го, ці лічыце вы, што, ну, как бы 8 числа тады Трамп выйдзе і скажа, а зараз я тады яшчэ адзін апошні тэрмін вызначаю для Пуціна, ці гэта будзе ўжо прынятае рашэнне, і як яно там можа выглядаць, наколькі жорсткім? Вось гэтага ніхто не ведае. Ён можа ўжо сёння выдаць такое рашэнне, то бок мы не ведаем, ці што ён зробіць. У нас ёсць розныя варыянты. Хутчэй за ўсё, я думаю, тут ёсць две магчымасці. Першае, гэта тое, што, да, вось гэтае апошняе кітайскае папярэджанне стала перад апошнім ужо, і ён, опять же, скажа, ну ладно, мы тут, Уіткаф там нешта дамовіўся, Путін паабяцаў, хоць я яго там называў такім-сякім, тыдзень таму я вось дам яшчэ час, каб яны там прапрацавалі. Я лічу гэта такім малаверагодным варыянтам. А другі варыянт, пра які ён, я думаю, на які ён схіляецца, гэта тое, што будуць запроваджаны санкцыі. Санкцыі супраць Москвы, што не з'яўляецца вырашальным, і санкцыі супраць Пекіна. Вось менавіта ці пойдзе ён на гэта, як гэта будзе выглядаць, мы не ведаем зусім. Дарэчы, вось наколькі я бачыў где-то там публікацыю, выступ, словы міністра замежных спраў Китая Ван І, які заявіў пра тое, што, ну вот паглядзіце, там жа вось перамовы паміж Пуцінам, там Расіяй і Украінай, яны зрушыліся з месца, яны там вот ледзь там ужо там не як хуткі цягнік развіваюць свае там дзеянні. Гэта вот як успрымаць? То есть Китай просто пока выдае нейкія такія бачанні не сваё гэтага працэсу, ці як ён хоча, каб ішло, ці вот просто сказаць і сказаць? Не, Китай просто марудзіць. І Ван І якраз таки марудзіць і таксама
паказвае, што цалкам стае на пазіцыях падтрымкі Масквы у гэтым пытанні. То бок яны робяць тое самае, што ў прынцыпе робіць і Пуцін, кажа, што не чапайцеся, і мы суверэнная краіна, вырашаем свае пытанні, хай Масква працягвае рабіць тое, што яна робіць. Таму і мы бачым, што вось тут, дарэчы, цікава было паглядзець, як вось за гэтыя месяцы розныя краіны працавалі з Трампамі, і шмат тут было правільных словаў сказана наконт заходніх палітыкаў, але мы все ж таки бачым, што калі справа дайшла до тых же тарыфаў, гандля і нават ваенных справаў, тыя, хто занадта спрабавалі дамаўляцца з Трампам, яны, у прынцыпе, у шмат якіх рэчах прайгралі. То бок Еўропа, яна здзелка яе у гандлёвым эканамічным плане, яна не карысная. А вось Кітай, Індія, Бразілія і іншыя, яны не цягнуць час, яны адстойваюць сваю пазіцыю. Мы бачым, што Трамп у такіх сітуацыях шоў пакуль на саступкі. Ці ён працягне гэта рабіць, ці наадварот ён будзе эскаліраваць, напрыклад, зараз Індія, а потым з Кітаем, ці наадварот, мы пабачым. То бок у Трампа цяжкі зараз выбар, але ён сам сабе ў гэтую пазіцыю паставіў. У гэтай сітуацыі Еўропа сапраўды просто показала слабасць сваю як перамоўшчыка ці таго, хто можа адстойваць свае інтарэсы, ці сапраўды не было іншага выйсця, таму што трэба было мець пагадненне з ЗША, пагадненне з Трампам, маючы вайну ва ўкраіне. Ну, тут ёсць некалькі варыянтаў. Па-першае, мы павінны разглядаць гэта з пункту гледжання, як на гэта глядзіць. У тым ліку, я лічу, Кітай, яны глядзяць, што калі ЗША не пойдуць на здзелку, стане горш усім. То бок і ЗША зацікаўлены ў гандлёвай здзелкі, напрыклад, калі мы глядзім з гэтага пункту гледжання. І шмат хто ў Еўропе лічыць, дарэчы, што Еўропа, Еўразвяз вёў гэтыя перамовы дрэнным чынам, трэба было адстойваць свае інтарэсы. Але ж я лічу, што ў Еўропы праблема якая? Гэта менавіта ўсе ведаюць, як еўрапейцы ведуць перамовы. Цывілізавана, яны лічуць, што трэба шукаць кампраміс, адстойваць інтарэсы, глядзець. І, дарэчы, таму еўрапейцы заўсёды малі не вельмі вялікую, як кажуць, поспех у перамовах з такімі, як кажуць, аўтарытарна-дыктатарскімі рэжымамі. То бок ці з Масквой, ці, напрыклад, з тым же Лукашэнкам, ці з краінамі Бліжняга ўсходу. І вот зараз Трамп также, ён паказвае, што калі на них давіць, яны, хутчэй за ўсё, страцяць і пойдуць на саступкі. І гэта ён зрабіў. Давайте, может быть, вот калі казаць про тему войны, закранем Валаам, дакладней, может быть, тое, что адбылося адразу пасля яго. У Беларусі зараз плануецца змены ў закон, дакладней прапанаваныя новыя змены ў закон датычна военнага становішча. Я уже чытаў рэакцыю і каментары з гэтай нагоды і з украінскіх экспертаў, і ізраильскіх экспертаў, і розных усіх, і там все по-рознаму гэта ацэньваюць, пачынаючы ад вельмі такой, скажем так, алармісткай рэакцыі, што, маўляў, рыхтуюцца канкрэтна да вайны, сумесны напад на якуюсьці краін з НАТО, альбо Літва, альбо Польшча, ці яшчэ іншыя варыянты, да таго, што ды не трэба звяртаць увагу, это вот как бы у межах саюзнай дзяржавы, АДКБ і гэтак далей гэта ўсё робіцца. Як вы ацэніце, для чаго гэта? Ці ствараецца сапраўды нейкая агульная такая падстава, пагроза для і как бы падрыхтоўка да нападу? Ну, добра, што вы перайшлі да Валаама. Ось, дарэчы, так Вітков размаўляў з Пуціним. Вітков яму пра гандаль, грошы, давай шукаць, а Пуцін яму да скрэпаў і вайны. Я лічу, што, па-першае, канешне, мы павінны на гэта глядзець з пункту гледжання, што ідзе мілітарызацыя, ідзе, як кажуць, секурызацыя. І, канешне, Мінску і Лукашэнку проста не мае іншага выйсця ў дадзенай сітуацыі, акрамя як ісці за Масквой, рабіць тое, што Масква, імітаваць,
і паказваць, што вось мы, глядзіце, гатовы. І па-другое, гэта, канешне, все гэтыя рэчы, у тым ліку і таксама вось гэтыя все вучэнні захады, арэшнікі, гэта спроба даўлення на захад. То есть гэта не пытанне вось тое, што зараз будуць эксперты шмат абмяркоўваць яшчэ там я уже не ведаю по якому коле там пытанне вучэнняў захада, але гэта не пытанне звязанае з Украінай, менавіта каб засцерагаць грамадства і палітыкаў краін захаду, той же Польшчы, той же краін Балтыі ад патэнцыйнай вайны, што, дарэчы, працуе, бо то, як змяніліся настроі ў грамадствах у гэтых краінах, паказвае, што такая рыторыка ваяўнічая, такія ідзеі, яны, ў прынцыпе, на некаторыя слаі насельніцтва маюць уплыў. Ну, я не просто так узгадаў Валаам, просто, можа быць, не разгарнуў сваю думку. Справа ў тым, што эксперты, якія там кажуць, што, можа быць, гэта падрыхтоўка да вайны, яны звязваюць, што вось, глядзіце, вярнуўся з Валаама, дзе яму, відаць, там накруцілі хвост, паставілі заданне, і ён, вярнуўшыся, адразу запусцілі вось гэтую тэму змену заканадаўства, ваеннае становішча і гэтак далей. Маўляў, там, можа быць, абгаворывалі тэму сумесна, ну вот дзеянняў там сумеснага там нападу, там не нападу, але нейкіх там правакацый ці дзеянняў супраць краінаў НАТО. Ну і вот гэта ў межах, вот так бы мовіць, падрыхтоўкі. То есть не просто так Валаам дзеля прыгожага слаўца, што, маўляў, там і была атрыманая нейкая такая ЦУ, умоўна кажучы. Ну, гэта больш такая канспіралагічная тэорыя у нейкім сэнсе, то бок слухайте, я лічу, што Маскве нават не трэба ставіць Лукашэнку, то бок Лукашэнке трэба даваць інфармацыю аб тым, што адбудзецца за 24 гадзіны. Вось яны ему скажуць, перад фактам паставяць, мы прынялі рашэнне, і мы гэта робім. Ему не будуць казаць ні за месяц, ні за два, не за тыдзень, што не ведаю там якія тэрміны, але не будуць яму папераджаць, што Масква плануе рабіць. Што датычна вось перамоваў Валааме, я лічу, што хутчэй за ўсё ён проста з аднаго боку гэта пытанне лаяльнасці, паказаць, што вось мы робім. Я лічу, дарэчы, што Пуцін яму не ставіць такія ультыматумы ніколі ў прамым сэнсе. То бок ёсць намёкі, Лукашенко улавлівае, ён як добры пітомец улавлівае настрой свого гаспадара, прыязджае, робіць, каб проста паказаць, што мы на адной валне, мы саюзнікі, і глядзіце, што мы робім, нават калі гэта заўсёды часцей за ўсё з'яўляецца такой больш як паказухай. Ваши словы про тое, что ніхто там там, скажем, не тое, что ставіць да ведама загадзя, але нават пытацца ў Лукашэнкі не будзе, калі будуць пэўныя планы, якія адпавядаюць там военным там нейкім там ці іншым там патрэбам России, супярэчыць словам кіраўніка ГУР Украины Буданова, які сказаў, что Лукашенко выступае там, ну, как бы супраць і не дапусціць там праз тэрыторыю Беларусі новага паходу на Киев, умовно кажучи, Киев за 3 дня 2-0. Вот ці можа быць это, вот як вы патлумачыце, чаму вот у Буданова такое бачанне, а это що ж таки служба знешняй разведкі? Я бы паглядзеў на тое, што Буданов казаў з 22 года, дзе он там кожныя паўгады абяцаў сканчэнне вайны. Я лічу, што і тут, дарэчы, ГУР і Буданов робяць шмат добрага, калі менавіта працуюць па сваёй тэматыке. І вось такія заявы наконт Лукашэнкі і іншага, я не ведаю, адкуль ён бярэ гэтую інфармацыю. Можуць, у яго той же, як кажуць, контрагент у Мінску, як і у беларускай апазіцыі, і адно і тое чуюць. І ты маюць ось такога крата, які працуе на два фронты. А з іншого боку, я гляджу на гэта як свого рода інфакампанію, то бок Буданов карыстаецца сваім ресурсам, каб проста нейкія рабіць стратэгічныя, закідваць нейкія стратэгічныя наратывы, навіщо, мы не ведаем.
але ж такая яго праца. Я лічу, што шмат каму з украінскіх палітыкаў трэба неяк, як кажуць, больш глядзець, следаваць фактам, а не просто часцей за ўсё сваім wishful thinking ці нейкім ідэям, які ім падкідваюць невядома хто. Давайте вернемся до амерыканскіх перамоўшчыкаў, але трошку з іншага ракурсу. Усё ж таки даволі шмат часу прайшло пасля апошняга візіта Келага ў Мінск, пасля вызвалення палітвязняў, пасля размоваў про тое, што вот перамоўны трэк Вашынгтон-Мінск, он ужо год цягнецца і ён будзе працягвацца, але з таго часу цішыня ўвогуле. Ні пра нейкія там размовы, сустрэчы, вызваленні, нейкія намёкі, нічога няма. Гэта ўсё ж таки трэк скончыўся? Нам просто больш вырашылі нічога не казаць, ці як вы ацэньваеце? Ну, я лічу, што гэта было з першага разу такі, як кажуць, даволі... Калі мы кажам про такой тэхнічны трек, дзе размовы ідуць, то гэтыя размовы ідуць паміж Злучанымі Штатамі, шмат якімі краінамі, у тым ліку з тым же Іранам і тым же, в прынцыпе, палестынскімі, з кім загодна, з ворагамі ці супернікамі, бо гэта іх праца. Але ж гэта не значыць, што ёсць нейкія перадумовы, каб з гэтага тэхнічнага ўзроўню мы перайшлі да нейкіх вынікаў і нейкіх рашэнняў. Бо, як мы бачым, Лукашенко ніколі не пойдзе на тое, што патрэбна амерыканцам, і наадварот. То бок, амерыканцы не зробяць тое, калі То бок, мы маем патавую сітуацыю, яны могуць размаўляць, вось Путін і Трамп могуць размаўляць пра спыненне вайны, тое, што мы, можа, паўгады і таксама пра гэта размаўлялі таму назад, калі гэта пачалося. Могуць размаўляць да канца тэрміну Трампа і нічога не здарыцца. То бок, я глядзеў на візіты Келага як свайго рода, як на візіт Марадоны ў Брэст. Да? То бок, гэта не значыць, што у нас атрымаецца тут, як кажуць, з аргентынскімі зоркамі зараз у беларускі футбол завесці. Ён прыехаў, бо яго сильно прасілі, ён атрымаў, як кажуць, у падарунак за тое, што он прыехаў, выпусцілі палітвязняў і все. То бок, ні пра што дамовіцца у прынцыпе немагчыма паміж гэтымі бакамі. То есть вы атрымліваецца, што спадзявацца, што зараз неяк так перамовы працягваюцца, можа быть, яны там набіраюць абароты, што ўжо знайшлі паразуменне. Вон же ж нават часовы павераны ў справах Беларусі ў ЗША расказваў про тое, што зараз там яны пазнаходзілі там новых кантактаў і на палітычных нейкіх узроўнях і грамадскіх і ўсіх астатніх дыялог развіваецца і гэтак далей. То есть гэтага няма насамрэч? Я думаю, што шмат у чым мы маем сітуацыю, дзе зайшла каманда Трампа, шмат з іх не з'яўляецца прафесіяналам, вот як спадар Вітков. Для яго это ўсё ў навінку, і он слухае, як кажуць, вушы раскрыў як першы раз. І думае, што тут атрымлівае вучыцца на працы, і потым таму з'яўляліся такія сітуацыі, а можа там Путін мае рацыю, все такое, але яны вучацца і потым прыходзяць да тых жа высноў, што малі іх папярэднікі на гэта, які таксама на гэта маглі патраціць час, але тым не менш даходзяць да высноў, якія яны маглі проста, як кажуць, спытаць у там нейкага искусственного этого интеллекта, и той бы дал ему все отказы с цитатами Лукашенко и гэтых іншых. То бок, яны просто прыйшлі да высноў, якія з'яўляюцца, ім бы кожны сказаў бы, вось там спыталі бы на лавачцы ў Варшавы каля Жабкі, што там з Лукашенко адбываецца, якія шансы, і там бы адказалі бы ім, бо ўжо тут дроваў наламалі, все добра ведаюць. І больш экспертнае меркаванне, можа быць, нават атрымаў бы там. Вось, яны б ім і стратэгію напісалі, сказалі бы, што рабіць, і, як кажуць, амерыканская адміністрацыя бы не выглядала бы зусім такім, як кажуць, аматарам, які першы раз апынуўся сярод прафесіяналаў. І таму я лічу, што проста
вось гэтай беларускаму боку, канешне, пускаць пулю ў вочы, што ідзе дыялог, ім гэта важна, яны гэта будуць рабіць. З амерыканскага боку проста я не бачу нейкіх ужо няма ні інтарэсу, нічога, і гэтую тэхнічную у амерыканцаў ёсць адзіны інтарэс, які будзе працягвацца, маць такой тэхнічны дыялог з беларускім бокам, бо ім трэба сачыць, што адбываецца. То бок, як Беларусь, якую ролю яна мае ў стратэгічных планах Масквы, як, напрыклад, той же Арэшнік. При амерыканскі бок хоча ведаць і будзе пытацца, а дзе у вас там што робіцца, і як, канешне, беларускі бок нічога не будзе адказваць, але ім важна проста, каб мець некую крыніцу інфармацыі, хоць і не даставерную. Адзін з наших гасцей казаў пра той, выказваў меркаванне, што для амерыканцаў вельмі важна, каб у краінах, у краіне, у Беларусі у тым ліку працавала амерыканская амбасада, тому что гэта для іх важна і з пункту гледжання атрымання інфармацыі, і з пункту гледжання прысутнасці, ну і ўсё астатняе. У Беларусі амерыканскай амбасады фактычна няма на сёння, і вось гэтая магчымасць нібыта праз перамовы, праз нейкі гандаль зараз нешта атрымаць, для амерыканцаў важна, яны хочуць гэтым скарыстацца. Вот жа ж варыянт. Лукашенко готовы, яму трэба гэтыя перамовы, ён готовы там людзей выпускаць, палітвязняў, там яшчэ нешта рабіць, а амерыканцам трэба амбасада. Вот вам і калі ласка, ці не, ці ўсё адно не той узровень. Не, ну і гэта, ну, таму гэта не вырашаецца на... То есть, канешне, калі мы кажам пра беларускі бок, то рашэнне прымае Лукашенко, гэта будзе палітычнае рашэнне і ўсё такое. Але ж для амерыканцаў гэта галоўнае, няма ніякай палітычнай цікавасці. То бок, калі гэтае рашэнне прымаюць, ці перамовы вядуцца на ўзроўні намеснікаў ці галоў аддзелаў у дзярждэпартаменце, то бок гэта паказвае вось узровень цікавасці і магчымасцяў амерыканскай дыпламатыі ў дачыненні да Беларусі. Трамп не зацікавіцца Беларусю. Нават калі вечорка прыйдзе і з планамі, з гадзіннікам, яшчэ з чымсьці, то Трамп, яму гэта все по барабану. Можа, Меланія скажа, я не, разумееш, я не з Чехословаччыны, я з Беларусі, вось тады, можа, Трамп скажа, ну, ладно, добра, тады, можа, нейкая цікавасць з'явіцца, або яна яму скажа, там, по Fox News, там, нешта побачила, мне там пра бабкі, і так далей. Ну, калі ж сур'ёзна казаць, няма ніякай цікавасці, яны зразумелі, я думаю, вельмі добра, і Келагі, і іншыя зараз, што ад Масквы не адарваць ніяк, то што рабіць таксама невядома, і адзінае выйсце гэта больш санкцый. Калі амбасаду атрымаецца адчыніць, то, я думаю, яны на гэта пагадзіліся, але ж тут, як кажуць, мяч на баку Лукашэнкі, бо за адкрыццё амбасады яму ніхто ніякіх падарункаў не зробіць. Слухайте, вот я зараз слухаю вас, ваши аргументы, і тады троху здзіўляюся, бо зараз, калі пачынаюцца нейкія там спрэчкі альбо дзеянні, альбо выказванні, і адразу пачынаюць аналізаваць, як гэта паўплывае на перамоўны працэс Вашынгтона і Мінска. Вот сказаў Ціхановскі нешта там такое, ай-яй-яй, ці там Ціхановская дала інтэрв'ю, і там нейкія словы, а гэта ж можа сарваць перамоўны працэс і працэс вызвалення палітвязняў. Вот выйшлі з ідэяй круглага стола, мы про гэта зараз паговорым, про саму ідэю, але вот пачынаюць людзі, якія нават выступаюць за перамовы з Лукашэнкам, выходзяць і говораць, так гэта вельмі дрэнная ідэя, по гэта сапраўды зараз можа паўплываць і сарваць перамоўны працэс паміж Мінскам і Вашынгтонам. Так атрымліваецца, што няма ніякага перамоўнага працэса. І хто б што не сказаў, што не прапанаваў, нішто не сарвецца, бо яго няма. Атрымліваецца так? Так і є, бо мы павінны разглядаць, калі ёсць тэхнічныя размовы, гэта не значыць, што ідзе палітычны дыялог. І вось гэта галоўная розніца. Палітычныя перамовы веліся паміж Вашынгтонам і Кіевам, паміж Вашынгтонам і Масквой. Не Трампу, не яго адміністра. Колькі разоў спадар Рубіо упамянуў Беларусь? Вось просто падлічыць, колькі разоў гэта дзяржсекретар ЗША казаў пра Беларусь, хоць раз упамянуў ці неяк.
І тут пытанне ў тым, што вось гэтыя размовы мне нагадваюць пра размовы пікейных жылетаў у Ільфа і Петрова. Вось, да, там кажуць, што таму-то там то адбіваецца, гэтак тое, але ж насамрэч гэта просто, опять же, мы вяртаемся да гэтага, это наша такая бурбалка і wishful thinking, што нешта адбываецца. На жаль, мы бачым ніякага ні прагрэсу, ніякага, опять же, перадумоў да таго, каб пачаўся гэты палітычны дыялог, няма, бо у Вашынгтоне няма першай зацікаўленасці, а па-іншае, калі б зацікаўленасць была, яны ведаюць, што Лукашенко ні на што не пойдзе. І, дарэчы, для вяртаючыся 20-й год, все памятаюць візіт Помпея, і як гэта, дарэчы, сталася в тым ліку да таго ж Помпея, ўсё ж такі, калі яны на гэта паглядзяць з сённяшняго пункту гледжання, як справы пайшлі, для них это палітычная паразка, яны себе занесці у палітычны, як кажуць, дасягнення ніяк не можуць, бо ўсё атрымалася наадварот, чым яны разлічвалі. Добра, ну вось мне цікава гэта сапраўды меркаванне, таму што тут ужо столькі пра вот гэтыя перамовы казалі і так ужо палохалі, што не дай бог што-нибудь скажаце, каб гэтыя перамовы сказалі, вы што не сарваліся, вы што не хочаце, каб людзі працягвалі выходзіць. Вось, ну вот, да, бачыце, атрымліваецца меркаванне нашага эксперта Рыгора Ніжнікава, што нічога тут не паўплывае, бо перамоваў няма. А што тады з вызваленнем далейшых палітвязняў? Это чисто атрымліваецца, так бы так сказать, воля Лукашэнкі, хоча вызваляе, хоча не, ні ад якіх перамоў таксама зараз яно не залежыць. На жаль, так і є. І ми бачимо, що Лукашенко готовий ісці на нейкія, як ён лічыць, такія крокі добрай волі, каб нешта, ну, зусім не то, што недарэчнае, а вось просто невялікае атрымаць ад захада ці просто паказаць, што нешта адбываецца. Але ж, як кажуць, гэта не ўплывае на сітуацыю ў прынцыпе. Рэпрэсіі не скончваюцца і не скончацца. І, як кажуць, кагосьці выпусцілі і столькі ж узялі ў палон. То бок, на жаль, паўплываць у дадзеным сітуацыі ніяк няма, і спыніць гэта ніяк немагчыма. То бок, канешне, ён можа яшчэ раз запрасіць, хтосьці можа прыехаць і ў адказ кагосьці выпусціць, але ж гэта не спыніць саму логіку дзеяў рэжыма. Яна, на жаль, у нынешняй сітуацыі, як ужо ёсць такі, як кажуць, эфект каліі, яна з гэтай каліі гэты рэжым не выйдзе. Ну і атрымліваецца, захад стаў на калію ўвядзення новых санкцый, на такое узмацненне, можа быць, ціску, не ціску, ну санкцыйнага як мінімум, і таксама не выйдзе з гэтай каляіны. Бо, опять же, а што ім рабіць? То бок яны гэта добра навучыліся на папярэдніх памылках. Мы кажам пра тое, што вось тыя, хто зараз назовем это, у беларускай эміграцыі і пытаюцца быць палітыкамі, часто у каго досвед палітыкі з 20-го года. Так? То бок яны не цікавіліся палітыкай ці апынуліся ў апошні момант і гэтак далее. А вось у Еўропы ёсць досвед. Яны, гэтыя людзі з Лукашэнкай ўжо некалькі цыклаў пыталіся весці дыялог па-рознаму. Вось тое, што зараз прапаноўваецца, яны гэта рабілі, яны гэтым займаліся, выпускалі у тым ліку людзі выходзілі, у тым ліку той же Мікола Статкевіч раней і іншыя. І яны бачаць, што гэта не працуе і не спрацавала ніколі. І яны не хочуць паўтараць свае памылкі. І яны гатовы ісці на саступкі толькі калі рэжым выканае цэлы шэраг умоў. І рэжым, яны ведаюць, на гэта не пойдзе. Таму адзінае выйсце — гэта павялічваць санкцыйны ціск, бо ціск працуе, і ціск, дарэчы, і штурхае рэжым на пошук нейкіх хоць неверагодных варыянтаў, каб гэты ціск паменшыць. І таму ён, дарэчы, і выпускае і людзей просто каб паменшыць ціск ці мець магчымасць з кімсьці паразмаўляць, каб паменшыць ціск. Вось як гэта працуе сёння. І захад пазіцыю не зменіць.
Слухайте, ну вот тыя хто кажа про неабходнасць що ж таки перамоў найперш дзеля вызвалення палітвязняў, ну такі вот тэзіс как бы гучыць і зняццё санкцый ці замарозка ці прыпыненне дзеяння санкцый таксама дзеля вызвалення палітвязняў. Яны кажуць про тое что ну захад таксама как бы разумее что санкцыі не дзейнічаюць, ціск не дзейнічае, что гэта стратэгія не працуе, не дае вынікаў, то яны как бы прыйшлі да высновы что трэба мяняць тактыку і стратэгію. Не прыйшлі? Нет, потому что на Заходе есть консенсус, что санкции працуюць. Санкции не працуюць так, як аб гэтым марылі. Бо калі мы вяртаемся у 22 год, 22 не 21, а 22, то лічылася, што санкцыі на Беларусь і Расію прывядуць да падзення расійскай эканомікі даволі хутка. Апынулася, што не, бо есть Кітай, шмат якія варыянты, як санкцыі абыходзяць. Але калі мы вяртаемся да сітуацыі ў Беларусі, санкцыі працуюць, бо, як кажуць, Лукашенко, ціск на Лукашенку санкцыйны памяншае Москва, але на Захадзе на гэта глядзяць у тым ліку, што такім чынам у Расіі менш рэсурсаў накіроўваць на вайну в Украіну. То бок санкцыі, хоць і іх уплыў амартызуецца Москвой, тым не менш працуюць. І Лукашенко калі б Лукашенку санкцыі не валнавалі, ён бы і, як кажуць, пальцам не паварушыў. Ён бы усе гэтыя Лукашенко ферштееры і тыя, хто працуе на рэжым, ці тыя, хто не разумеючы паўтараюць наратывы, якія даспадобы Лукашэнкі, яны не казалі так шмат про то, як ім хацелось бы, каб Захад памяняў палітыку. Рэжым бы просто сидзеў і смяяўся з Захада, але ён гэта не робіць, ён шукае як бы паменшыць гэты ціск, і ў нейкім сэнсе, я думаю, яны разумеюць, што гэты ціск паменшыць пакуль немагчыма, хоць яны на гэта спадзяюцца. Я тады не разумею, калі у Захада такая пазіцыя, і калі я так разумею, Захад гэтую сваю пазіцыю не хавае, а яе агучвае там на размовах, на сустрэчах, на нейкіх сесіях, там канферэнцыях, ці яшчэ што-небудзь, то вот сэнс пэўных частак груповак у дэмакратычных сілах, там скажем, тыя ж самыя штаб Бабарыкі, які выступае за вось менавіта там змену стратэгіі, там перамовы, ці там скажем Валерый Кавалеўскі і яго паплечнікі, там Вольга Гарбунова, да прыкладу, там іншыя, якія таксама, ну яны ж таксама не сядзяць дзесьці умоўна там у Варшаве і про гэта кажуць толькі сваім паплечнікам. Яны ездзяць по свету, яны сустракаюцца з палітыкамі, ну прынамсі заяўляюць про гэта. Яны выказваюць сваю вось гэта бачанне і заклікі да заходніх партнёраў пра змену стратэгіі. У адказ яны па ідэі тады павінны чуць, што вот у нас такая пазіцыя і мы з яе не зварушнемся, то які сэнс стаяць на гэтай пазіцыі? Это неразуменне ці што, ці это ну как бы Тады ўзнікаюць думкі, ці не праў быў Зенон Станіславович? Ведаеце, я не ведаю, як прыходзяць людзі да гэтых рашэнняў. То бок у кагосьці гэта пытанне ідэалагічнае. Напрыклад, вось бабарэканцы, мы добра разумеем, яны ў нейкім сэнсе гэта іх палітычная платформа, з якой можна спрачацца, не пагаджацца. Я не бачу у ёй нейкія логіку і рэалістычнасць ніяк. То бок, але гэта іх палітычная платформа, так яны себе ставяць. І, дарэчы, так яны себе ставяць таксама у апозіцыю да офіса і структуру. То бок, гэта людзі лічаць себе палітыкамі, і хтосьці лічыць, што гэта добра. Я лічу, дарэчы, што гэта праблема, бо палітыкі без выбараў і электарата няма. А грацца ў палітыку, ну да, также можна грацца ў доктара, адзець на себе халатик, стетоскоп і лічыць, што буду хадзіць лічыць людзей. Ну, добра. То бок, ну хай, займаюцца гэтым, Захад, дарэчы, гэта падтрымлівае, грошы на гэта дае, добра. А для Беларусі, будучыні Беларусі, гэта ў нейкім сэнсе вялікая праблема. А што датычна іншых, я лічу, што, разумееце, на Захадзе
як працуюць заходнія палітыкі, яны гатовы табе выслухаць, сказаць да, ўсё добра і нічога не рабіць, бо статус-кво іх задавальняе, Беларусь іх цікавіць пастолькі паколькі, яны добра разумеюць, што, дарэчы, ціск працуе, але каб дажимаць Лукашэнку як нешта мяняць у Беларусі, трэба на гэты падмурак ціску і санкцыі будаваць, як кажуць, зусім іншую структуру. Яны гэта не хочуць рабіць, у них няма ні жадання, ні траць ні часу, ні рэсурсаў, усё в Украіну і на захіст Европы, то бок, ну добра. І таму яны добра слухаюць, яны гатовы нават нейкія такія працэсы фінансаваць, бо, разумееце, калі яны лічуць даваць рэсурсы, падтрымліваць як мага болей агентаў зменаў, як яны лічуць, у Беларусі, у России, там беларускую, расійскую апозіцыю, там недзе ў Іране, можа нешта і спрацуе. Для них гэта пытанне як капеечнае, а яны думаюць, што можа гэтыя людзі лепей ведаюць і Лукашэнку і Беларусі, нешта ў іх спрацуе, хай не спрацуе, ну і добра. Мы хоць так паспрабавалі. Таму яны гатовы слухаць, але сваю дзяржаўную палітыку яны не памяняюць. І гэта вельмі добра видно на ўзроўні якраз таки не прамоваў, не закулісных беседаў, а стратэгічных дакументаў, якія былі прыняты з 2020 года. З гэтай нагоды я нават і не ведаю, ці ёсць сэнс пытацца ваша меркаванне наконт круглага стола, які прапанавалі Дэмсілы голасам Дениса, про тое, што вот варта арганізоўваць гэты круглы стол там для нацыянальнага прымірэння. Вы бачыце ў гэтым сэнс увогуле у гэтай ідэі? Ну, я лічу, што сэнсу няма. Пра транзіт гатовы размаўляць лукашэнкаўцы толькі адзін, гэта Каліны, а ніякого іншого. Може, там просто, як кажуть, проблема у перакладзе, як ось расійскія украінскія дэлегацыі сустракаліся з перакладчыкам, ось нешта не тое, не зразумелі адзін аднаго. Не, я лічу, што гэта пытанне для мяне вельмі праблематычнае, бо я лічу, што як можна выходзіць з такой памылковай і просто безаснавательнай прапановай пасля столько такого часу, навошта гэта робіцца, як і без нейкага сэнсу і падмурку, каб мы малі перадумовы якраз для такого дыалогу. І галоўнае, опять же, гэта просто такі стратэгічны піар, ці што. Для мяне гэта, як кажуць, калі мы кажам пра тое, што Дэмсілы маюць патрэбу у стратэгіі, што рабіць, каб тая будучая Беларусь прыгожая, якую нам тут всех паабяцалі, якая ёсць у планах, як да гэтага этапа дайсці, калі сітуацыя вакол Беларусі ў Беларусі пагаршаецца кожны дзень, і мы выходзім з такім планам. Ну, я не ведаю, это просто... Я тут Трампа крытыкаваў і Келага, Віткафа, а тут атрымліваецца, калі вяртацца да класікі Ільфа і Петрова, гэта, разумееце, як Астап Бендра вось так бы прыязджае і абяцае, там завтра рэвалюцыя, толькі грошы сёння заберем, а потым пятае, вось гэта для мяне там саюз меча і рала, вось так же, вось наадварот, толькі по той бок мяжы бы так бы праходзіла ўсё. Не, я лічу, што гэта просто марнаванне часа і больш такі піар, чым нешта субстанцыйнае. Добра, тады на завяршэнне мне просто цікава ваше меркаванне, паколькі вы добра ведаеце, як працуе заходняя палітыка, і я шмат чуў, што яны ў прынцыпе жывуць электаральнымі цыкламі. Вот што вот выбары, мы зараз ты атрымліваеш давер, вот хай у цябе выбары укралі, там вот як у там Ціхановскай, але мы табе даем давер свой. Але прайшоў 5 гадоў, і яны не разумеюць, што как бы ну няма магчымасці там ізноў удзельнічаць у выбарах, каб там пацвердзіць ці не пацвердзіць, ці яшчэ што-небудзь, але электаральны цыкл прайшоў, ну вот выбарчая кампанія прайшла, ну і ўсё, как бы ужо новы цыкл. З гэтай нагоды ці сапраўды гэта так, і што чакаць пасля 9 жніўня у сэнсе вось, ну как бы
пэўнага даверу ці там пэўнай легітымнасці ціхановскай з боку захада, ці будзе там ужо такое, что ну все, ты уже как бы уже тут как бы цикл прайшоў, поэтому мы с сябрамі застаемся, але уже не там не прэзідэнт электы для нас, умоўна кажучы. Не, для Тихановска нічога не зменіцца, бо я лічу якраз таки для краін захада мець дэмакратычныя структуры, якія, дарэчы, яны ж пабудавалі, гэта вельмі комфортна. Ніхто не задае цяжкіх пытанняў, ёсць таксама магчымасць паказаць, што пытаннем Беларусі займаюцца і што з Беларусю, як кажуць, вось хтосьці займаецца, і мы таксама займаемся, то бок і галоўнае, няма перадумоў для, як вось мы кажам, змены палітыкі, то бок мы той статус-кво, які сёння есть, пакуль вайна в Украіне не скончыцца, ён і будзе заставацца у тым ліку у заходняга падыхода да Беларусі, да Лукашэнкі і да Дэмсілу. Зразумела. Дзякуй вялікі. Ну а як думаеце, знойдуць сабе месца Дэмсілы вот пасля канферэнцыі новай Беларусі, ці беларусы ўжо канчаткова давер страціць? Я лічу, што калі мы кажам пра Дэмсілы, у Беларусі ўнутры краіны яны страцілі актуальнасць і легітымнасць. То бок сёння уся інфраструктура эміграцыйная, яна канкуруе менавіта за внимание Захада і беларускую эміграцыю. І тут, канешне, пытанне легітымнасці мы пакінем асобна. На Захадзе ім, як мы ўжо казалі, для захадных палітыкаў яны комфортны, а вось менавіта для беларускай палітычных эміграцыі вось яны будуць канкураваць між сабой. Таму нікуды мы ад іх не дзенемся. Неяк нават так вот прогучала с аднаго боку негатыўна, з другого боку, но как бы будзе на што паглядзець, да? Ось. Будем чакаць наступнай канферэнцыі, новых планаў, можа уже будзе не круглы стол, а, як кажа, гэта гульня, дзе стул збіраецца. Хто апошні сядзе на стул. Вось будуць нешта такое прапановаць лукашэнкаўцу. Як кажуць, генератараў ідэяў хапае ў апазіцыі на сённяшні дзень, як мы бачым. Ну да, дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі на сувязі быў эксперт фінскага інстытута міжнародных спраў Рыгор Ніжнікаў. Дзякуй яшчэ раз, спадар Рыгор. Раю ўсім подписываться на YouTube канал Еврорадыо, ставіць свае падабайкі, націскаць на званочак, каб не пропускаць нашыя стрымы, ну і расшэрваць, калі для вас гэта бяспечна. Дзякуй вялікі яшчэ раз. Да сустрэчы. Жыве Беларусь.